Сябры, шчыра вітаю вас са спорткомплекса Уруча у сталіцы Рэспубліцы Беларусь. Сталіца Дынамо БНТУ. Першы матч 19-го тура чэмпіяната Беларусі па футзале. Вось такая шыльда гэтага паядынка для вас. Сустрэчу будзе каментаваць, як вы бачыце, вось на цітры Андрэй Ільеня. Ну што ж, пакуль што каманды на паркеце не з'явіліся. Давайце крышачку паразмаўляем пра становішча каманд вось у турнірнай табліцы. Ну, усялякі, можа быць, хтосьці не ведае, распавяду. У нас з вами рэгулярны чэмпіянат ідзе, у прынцыпе, дастаткова хутка ён ужо скончыцца. Сталіца зараз размяшчаецца на трэцяй прыступцы, 18 гульняў і 40 заліковых балаў у скарбонцы паначальных Александра Чыбісава. Дынамо БНТУ, наадварот, нічым асабліва тут пахваліцца не можа. Гэта фарм каманда сталіцы. Таксама вось такую абмоўку трэба зрабіць, каб вы разумелі, што тут і да чаго. 12-я пазіцыя, апошняя 18 гульняў і здабыта ўсяго толькі 6 ачкоў. Ну, тым не менш, я думаю, што сёння політэхнікі, падначальныя Дмітрия Михайловича Бароўскага, павінны навязаць бойку. Я пра гэта ўжо казаў вось у сваім анонсе, які вы маглі паглядзець на телеграм-канале «Футзал Беларусь». Пакуль што мы з вами дачакаемся команды на паркеце. Да, у нас тут забаўляльная праграма, якой тут кіруе мой калега Павел Назарчук. Бачыце, вы яго тут у цэнтры паркета разам з Софцікам. Ну і вось такія у нас тут вельмі файныя рэчы перад гульнёй. Сталіцы заўсёды праводзіцца зараз таксама, каб крыху гледачы маглі сабе палепшыць настрой. Хтосьці, можа быць, не ў самым добрым гуморы сюды прыйшоў у суботу на паркет паглядзець і на гэты двубой паміж сталіцай і Дынамо БНТУ. Дык вось Софцік разам з Павлом Назарчуком, разам з групай падтрымкі «Тайм-аут». Безумоўна, яна сёння таксама будзе выступаць. Вельмі прыгожыя дзяўчаты ў ёй. Так што ўсё будзе ў лепшым выглядзе. Чакаем мы каманды на паркеце. Ну і, напэўна, можна нават і гэтыя самыя склады назваць. З арбітраў я бадай што пачну. Константин Пшонны, рэферы ФІФА, горад Віцебск, сёння галоўны на паркеце. Яго асістэнт аршанец Анатоль Волынец, трэці арбітр Артём Машак, ён з Мінска. Ну і інспектор матча магілёвец Барыс Кавалеўскі. Першы квартэт каманды Дынамо БНТУ. Уже сказаў пра тое, што з гэтай камандай па-ранейшаму былы сталічнік працуе Дмітрий Бароўскі. Першы нумар галкіпер Олег Лукін. Нумар 5 Іван Рапцевич. 15 Фёдор Шишкін. 7 Макар Бобровскі. Нумар 9 Донат Квіцынья. Першы квартэт сталіцы галкіпер Максим Трофімович. У яго на спіне нумар 1. 4 Олег Яромін. 21 Ігор Шчэрбіч. Ён капітан. Так, дарэчы, Олег Лукін, наколькі я разумею, да, такі ёсць галкіпер Олег Лукін, капітан Дынамо БНТУ. 26 Артём Якубаў, 27 Сергей Лавор і трэнер сталіцы Александр Чыбісаў. Мы ўсе з вами у чаканні знаходзімся. Команд, вось зараз ужо з'явяцца у нас на паркеце гэтага нашага футзальнага рысталішча. Што ж, вельмі вялікі маю спадзеў, што ўсё атрымаецца сёння. Ну, хочется верыць, безумоўна, у Дынамо БНТУ. Тут мы разумеем, хто фаварыт яўны, хто аўтсайдар. Але бывае так, што ўсе гэтыя перадстартавыя расклады проста ушчэнт бурацца. Софцік па-ранейшаму на паркеце. Ну, не ведаю, як вам, сябры, мне заўсёды прыемна глядзець. Можа быць, не так шмат гледачоў, заўзятараў на трыбунах Уруча. Можа, хтосьці, гэтыя хтосьці, гэта ўжо 49 гледачоў, вось глядзяць нашу сустрэчу на YouTube-канале Асацыяцыі беларуская
ассоциация, да, белорусская ассоциация мини-футзала. Мини-футбола ці футзала, менавіта так наш канал называется. Ўсё, команды на паркете, вітае сваіх сяброў Софтик, ну і мы таксама чакаем пачатку гульні. Ну что, друзья, давайте поприветствуем команду гостей. Динамо БНТУ в следующем составе. В воротах первый номер Олег Лукин. Пятый номер Иван Рабцевич. 15 номер Федор Шишкин. 7 номер Макар Бобровский. 9 номер Донат Вициня. 8 номер Лев Демянов. 17 номер Тимофей Тищенко. 6 номер Владислав Суловка. 4 Матвей Лосик. 14 номер Артем Липский. 12 номер Казбек Ахмадов. 3 номер Александр Базылевич. 2 номер Виталий Клисков. Ну, паколькі нам зараз Павел Нарзарчук аб'яўляе адразу ўсіх футбалістаў, то, пэўна, я таксама возьму прыклад. Астатнія гульцы, каго яшчэ не назваў у складзе Динамо БНТУ, гэта Леў Дзямянаў нумар 8, Тимофей Тищенко 17, Владислав Сулаўка 6, Матвей Лосик 4, Артем Липский 14, Казбек Ахмадов нумар 12, ну і два голкіперы у рэзерве, гэта Александр Базылевич нумар 3 і нумар 2 Віталь Хвясько. У сталіцы два голкіперы Алексей Лукша нумар 12 і Микита Кирдей 35, 3 Данёр Аманбаев, 9 Алексей Якубов, 7 Даниил Астафьев, 10 Александр Умпирович, Ильнур Исламов 20 и 16 Артем Козел. Да, ўжо 89 нас, вось толькі нядаўна было 49 і вось адразу плюс 40 гледачоў. Ну, тур 19 распачынаецца, пасля яго у нас трохтыдневая пауза наступіць з-за таго, што наша нацыянальная зборная працягне кваліфікацыю на топ-турнір. Ну і канешне, я мяркую, што сталіца абсолютно гэта дакладна добрым настроі хоча вось сысці на гэтую міжнародную паузу. Усё для гэтага рабіць ось зараз ужо з пачаткам этой гульні. Ну, думаецца, што хуткі гол вельмі да рэчы будзе вось падначальным Александра Чибисова. Вось зараз са спіны яго нам паказвае наш аператор. Ну, а гэта судзейская брыгада, Константин Пшонны, Анатоль Волынец і Артём Машак. Я іх ужо прадставіў, ну і будзем зараз гімн Рэспублікі Беларусь слухаць. Што ж, гімн прагучаў, ну і у нас па вялікім рахунку ўсё гатова да пачатку гэтай гульні. Да, вось у мінулым туры з розным, канешне, настроем сышлі каманды з паркетаў тых арэн, на якіх матчы праходзілі. Што датычыцца сталіцы, то гэтая каманда перамагла ахрану Дынама. Ось тут, ва Ўручы.
Ну а што датычыцца начальника Дмитрия Боровского, то Динамо БНТУ проиграла 1-9 ВРЗ. Конечно, вот такое вельми болючая параза напаткала Динамо БНТУ. Ну, нічога не паробіш, пакуль у розных вагавых катэгорыях гэтыя калектывы. Вітанні Ігора Шэрбіча, Олега Лукіна з судзейскай брыгадай адзін з адным. Ну і вось буду я, як заўсёды, як мы калегі робяць заўсёды, звяртаць увагу на чат нашай трансляцыі. Ужо напісаў Антон Шавярынаў, забаўляльны Назарчук. Да, гэта ўсё пра нашага калегу Паўла. Зал Беларусь лепшая, Алена Палякова, сталіца толькі перамога. Ну, паглядзім. Паглядзім, ўсё ж такі да стартавага свістка перамогу мы нікому аддаваць не будзем. Гэта буйным планам на вашых экранах Олег Лукін, галкіпер. Ну а гэта ўжо сталіца. Апошнія прыгатаванні да пачатку нашага матча. Вось айцішнікі зараз праводзяць. Да, сёння якраз таки Максим Трофимович з першых хвілін у нас на апошнім рубежы сталіцы. В прынцыпе, напэўна, гэта лагічнае рашэнне, таму што Максим Трофимович павінен все ж таки гульнявую практыку здабываць. І калі гэта рабіць, як не ў такіх гульнях. Ну вось першы ўжо у нас удар па варотах. Фіксуем літаральна на 5-й секундзе. Гэта Сергей Лавор. Александр Сяліцкі. Толькі сталіца, толькі перамога. Яшчэ адзін каментарый. Ну вось, адразу ж у прэсінг дастаткова высокі пайшла сталіца. Аут для падначальных Дмитрия Боровского. Фёдор Шишкин. Адгуляўся ён з Бабрускім. Ну і Олега Лукіна. Адразу ж тут да атакі падключаюць. Дыяганаль Лукіна не вельмі дакладная, аднак першым на падборы аказаўся 9-й нумар, гэта Квіцынія. Мяч у айцішнікаў. Лавор. Вертыкальны пас, няблага. Ну і што, яшчэ адзін удар будзе. Гэта ўсё ж такі перадача ад Арцёма Якубова. Ну, думалася, што вось Лавор паралельным курсам будзе вырушваць туды створ варот. Ну і, адпаведна, рэагаваць на гэты прастрэл. Ну, пакуль што не атрымалася. Зноў, вось тут ад сваіх варот з удзелам галкіпера выходзіць з абароны політэхнікі. Мяч у руках Трофімовіча. Все спокойно. Ну и теперь Шэрбіч гуляе на правый фланг. Но вертыкаль. Да, геометрия гэтых атак добра праглядаецца з гэтай камеры. І все тыя, хто вельмі так дасціпна адносіцца, ставіцца да зальнай мініфутбольнай тактыкі, могуць усе гэтыя рэчы для сябе фіксаваць і чынам падглядаць цікавыя для сябе. Зноў аут для політэхнікаў. Кароткі пас і дыяганаль нізам. Ўсё ж такі Квіцынія не здолеў за мяч гэты зачапіцца. Пераходзіць ён вельмі хутка да чэмпіёна Беларусі. І вось так на Лавора. Лавор у цэнтр. Зноў тое ж самае. Удар па варотах. Першы збоку 4-го нумара Олега Яроміна. Ну, такі ён таксама, як і ў мінулым выпадку, Сергей Лавор у створ не трапіў, хаця цэліўся ў бліжні вух. Ну, не пашчасціла на гэты раз. Да, складана, канешне, мы ўжо па гэтых першых хвілінах можам фіксаваць. Колькі складана сёння будзе політэхнікам. Вось сапраўды праўднаму супрацьстаяць, аказваць націск і ціск на сапернікаў. Ну вось зараз яшчэ адзін паўтор гэтага самага удара. Набегаў там справа Яромін, прабіў, ну вось у сетку са знешняга боку мяч пайшоў. Ну вось тут зноў прэсінг ад сталіцы. Ён разбураецца. 6-й нумар, удар па варотах. Мы з вами пабачылі
Владислава Сулаўкі, і гэты удар блакуецца. Будзе ў нас аут для Дынамо БНТУ на чужой палове. 213 гледачоў. Сябры, дзякую вам. Калі ласка, пастаўце падабаечкі. Абавязкова гэта зрабіце. Прымушаю, ну прымусіць не магу, але заклікаю гэта зрабіць. І удар па варотах пасля гэтага аута з боку 17-го нумара. Ну, прыклаўся, дык прыклаўся. Канешне, гэта быў Тимофей Тішчанка. Прыклаўся магутна, але не дакладна. Паставьте падабайкі, ну і, канешне ж, ваши каментары заўсёды чакаю. Ільнур Ісламаў з мячом, ось ужо і іншыя футбалісты сталіцы на паркеце. Трэба біць па варотах, рыкашэт і будзе вуглавы. Ільнур Ісламаў. Козел. Зноў Ісламаў. Ну і імкнуўся ось перадачу уже фактычна на пустыя вароты зрабіць. Ільнур Ісламаў, але не атрымалася. Ну а цяпер што? Удар па варотах і выратоўвае Олег Лукін сваю каманду. Ну, Данёр Раманбаев, можа быць, і не вельмі моцна прабіў. Вось яшчэ паўтор так на выкананні. У далёкі вугал ўсё ж такі Данёр хацеў гэты мяч адправіць, але не атрымалася. Ну і Олег Лукін таксама вырашыў ось дзейнічаць па ўдары. Не стаў ён там завальвацца кудысьці у бок, ці ўлева, ці ўправа. Ну, малайчына галкіпер. Канешне, ось чым хутчэй сталіца заб'е, тым больш складаней будзе ось па гэтым матчу Дынамо БНТУ. Так што трэба, канешне, вельмі цярпліва стрымліваць усе гэтыя наскокі і пазіцыйныя, і хуткія ад сталіцы. Ну вось калі такімі стратамі мяча політэхнікі будуць карыстацца, як зараз карыстацца эфектыўна, канешне, будзе для іх вельмі файна. Ну і трэба пэўныя высновы зрабіць якраз такі Ільнуру Ісламову. Ён мяч страціў у гэтым моманце. Ну, балазе для сталіцы, што нічога там не атрымалася ў атацы. Хуткай яна не аказалася. Яромін у першы квартэт сталіцы на паркеце. Якубаў Артём на Шчэрбіча. І удар па варотах моцны левай ногой зараджае капітан сталіцы. Ну, зноў-такі не вельмі трапна. Яшчэ раз глядзім. Ну, глядзеў на ворот, в прынцыпе, мяч просто крышку зваліўся. Таксама бывае. Ну, Антон, я чалавек сціплы, таму ваши каментары вось такія не буду зачытваць услых. Няхай хто хоча, той прачытае. Дзякуй вялікі. Закід безадрасны. Ну і Трофімовіч паглядае на паркет. Ну і, канешне ж, нікуды спяшацца не будзе. Пакуль што і не трэба спяшацца. Лавор. Поперак перадача на Шчэрбіча. Зноў Лавор. Пас назад. І капітан сталіцы направа гуляе. Вось так, 2-2, да? Абараняецца Дынамо БНТУ. Добра мы гэта бачым. Утыкаецца ў саперніка 8-й нумар. БНТУ гэта у нас Леў Дамянаў. Цяпер з мячом Макар Баброўскі. Рабцевіч. І вось так, 1-1. Хлопцы зараз перашкаджаюць. Гасцявыя мяч сталічнікаў зноў. Лавор. На Шчэрбіча. Шчэрбіч адразу наперад. Выходзіць з варот Олег Лукін. Ну і, слухайце, крышачку, канешне, рызыкаваў галкіпер і капітан Дынамо БНТУ. Вось так, пакідаючы вароты. Тут, як кажуць, двое ў бойцы, трэці не лезь. А вось Олег Лукін палез. Ну і маглі яго, канешне, за гэта пакараць сапернікі. Праўда, вугал даволі востры. Гэта можа быць якраз такі Олега Лукіна і выратавала. Зноў пазіцыйная атака сталіцы. І падае Сергей Лавор. Ну што, гэта парушэнне правіл ад Дзямянова Льва. Да, так і ёсць. І першае папярэджанне зараз рэферы выносіць.
Ну і адпаведна гэта першы фол. Динамо БНТУ. Каля мяча Сергей Лавор, будзе ён выконваць гэты штрафны удар. Ну, вельмі перспектыўны, толькі я могу так сказаць. Перадачу все ж таки Лавор там задумваў, на Яроміна пас не дайшоў. І адразу ж Лукін 17 нумара свайго адпраўляе ў прарыў. Гэта Тимофей Тышченко. Ну, все спокойно. Разобраліся сталічныя хлопцы гэтым момантам і вымяніша цягваецца. Все спокойно, лік пакуль не адкрыты, а лік 0-0. Яшчэ одна атака сталіцы. Вельмі было небяспечна. Лукін выходзіць з варот і ратуе сваю каманду. Мячом політэхнікі. Демьянов. Цяпер ужо прыйшоў час паказваць сваё майстэрства і Максима Трофимовича. Аут для Динамо БНТУ. 251 глядач. Да, выйшаў тут з ворот, скараціў вугал абстрэлу, ну і не дазволіў Демьянову адзначыцца. Удар яшчэ адзін. Ага, это у нас быў паўтор папярэдняга моманту. Ну, в прынцыпе, сталіца таксама стварыла небяспеку. Вось, да, удар ад Демьянова. Закид наперад зноткі ад Олега Лукіна і просто ён, атрымліваецца, перадаў прывітанне Максиму Трофимовичу. Пас налево. Тут ёсць заўсёды двадцатка. Это Ильнур Исламов. Ну вось у гэтым квартэце прынамсі. Мяч цяпер ужо ў Козела. Исламов наперад пайшоў. Якубов Алексей. Удар по воротах, і там перашкаджаў Козел, в прынцыпе, галкіперу, да, вось. І да такіх хітрыкаў сталіца таксама звяртаецца. Удар по воротах, Трофимович на месцы. На Козела мяч кідвае. Ой, вертыкальны пас. Вось гэтыя вертыкальныя перадачы. Удар по воротах, і спраўляецца з ударом Алексея Якубова Олег Лукін. Вось гэтыя вертыкальныя перадачы адразу, да, все яны праходзяць. І вельмі складана. Вельмі складана пакуль што вось панацею ад такіх, ну, падаецца, трывіяльных дзеянняў політэхнікі не знаходзіць. Ну, а чаму не знаходзіць? Таму што просто ўсё вельмі хутка робіцца. Больш высокага майстэрства хлопцы у Чыбісава. І тут адразу могі самастрэл у нас адбыцца, но крыху тут, канешне, пашанцавала Олегу Лукіну і ўсяму Динамо БНТУ. Мяч ад нагі Макара Баброўскага мог пайсці і наўпрост у вароты. Аднак шанцуе гасцям. І вось так разгулялі гэты вуглавы сталічнікі з Максимом Трофимовичем. Той перадачу все ж таки рабіў на Ильнура Исламова, адпаведна. Ну вось, да, тут, в прынцыпе, а што Макару Баброўскаму заставалася? Ішоў забіваць Алексей Якубов, і вось толькі так у падкаце 7-й нумар Динамо выбіў мяч на вуглавы. Удар по воротах, і Динамо БНТУ забівае, і такім чынам адкрывае лік у гэтай сустрэчы на 14-й хвіліне. Вось гэта нумар, вось гэта да. І у нас Владислав Сулаўка забівае гэты гол. Давайте яшчэ раз глядзець. Вось укідвае мяч на свайго 5-го нумара Олег Лукін. Под 5-м нумаром Іван Рабцевич. Ну і вось так забівае Владислав Сулаўка. І робіць лік 1-0 на карысць Динамо БНТУ. Ну вось маглі мы, напэўна, перад пачаткам сустрэчы гэтай падумаць, што, ну, страчваць ужо гасцям няма чаго. Яны нават тэарэтычныя шансы свае згубілі на выхад у плэй-офф. Апошнюю пазіцыю займаюць усяго толькі 6 ачкоў. Ну і вось могуць так нязмушана дзейнічаць супраць чэмпіёна Беларусі. Ну і вось гэта спрацоўвае. Да, у некалькіх выпадках, канешне, па
часе тым, якім ўжо глядзім гэтую гульню, шансавала. Ну, зараз, можа быць, таксама пашанцавала. Шчэрбіч прабівае, ну і трапіў ён ці то ў свайго, ці то ў чужога футбаліста, і мяч да варот не дайшоў. У нас замірае секундамер на адзнацы 12:45. Вуглавы для сталіцы, каля мяча Шчэрбіч. І вось так мякенька вельмі імкнуўся левай ногой Артём Якубаў мяч падрэзаць у далёкі вугол. Давайте яшчэ раз паглядзім. Да, ну тут, в прынцыпе, так закрыў вароты Владзіслаў Сулаўка, пакуль адзіны, хто забіваў. Закрыў, так што перашкодзіў футбалісту сталіцы. Ну а тут фол. Тут фол з боку якраз такі сталіцы, хаця і прайшоўся пры гэтым Сулаўка вось па твары. Ну так, ненаўмысна, безумоўна, па твары Ігара Шчэрбіча. 293 гледачы на YouTube-канале Бамф. Сябры, вялікі вам дзякуй усім. Абсалютна ўсе матчы, не толькі 19-го тура, але і папярэдніх, і наступных будучых будуць паказаныя ў прамым эфіры. Так што подписывайтеся, хто нераўнадушны да нашага улюбёнага віду спорта. Ну вось такая геаметрыя ўжо гэтай атакі, геаметрыя прыгожая. Так я бадай што скажу. А Дынамо БНТО, калі б мяч яшчэ ў сетцы апынуўся, то просто, напэўна, узорнае гэтую атаку можна было б назваць. Но чаму бы не. Сулаўка, ну і тут Лавор яго шычку тут падціснуў каля лініі варот. Ну і Олег Лукін, конечно, нікуды спяшацца не будзе. У нас яшчэ гуляць вельмі шмат часу. 12 хвілін у першым тайме. Яромін. Мяч пад левай на Артёма Якубова. Да, вось тут можна і заблытацца. Артём у нас у першым квартэце, нумар 26, Алексей пад 9 нумарам у іншым. Лавор на Шчэрбіча. Ідзе уздоўж бакавой лініі, б'е ў саперніка капітан сталіцы. Вось гэты ціск перманентны, ён, канешне, калісьці павінен спрацаваць. І наколькі вось гэтых маладых хлопцоў Дмітрая Бароўскага хопіць удар па варотах, хто там яго наносіў адзін дотык? Здаецца, зараз мы пабачым на паўторы. Не, гэта быў Якубаў. Артём прабіў ён, але вышэй варот. Трафімовіч спакойна гуляе. Направо мяч укидывая, а тут Шчэрбіч. Исламов. Ну и что? Атрымліваецца, крыху зараз напужаў да надквіцэння сапернікаў. Нетыповая ситуация, калі вось так мяч страчваюць на сваёй палове на сталічнікі. Ну, таксама такое бывае. Аут для Дынамо БНТУ. Ёсць страты, да, не так даўно Шахрух Махмадамінаў атрымаў пашкоджанне. Футбаліст, які нарадзіўся ў Кыргызстане. Ну і, канешне, мы ўсе чакаем яго зноў на паркеце. Хочацца, канешне, каб у Шахруха ўсё было добра са здароўем, і ён здолеў сваёй камандзе у плэй-офф дапамагчы. Чарговы сейв Лукіна. Ну і гэта ўжо Козел прабіваў. Нам шкада, не паказалі поўнасцю паўтор. Ну там Лукін правай ногой класна згуляў. Цяпер левай ужо мяч адбівае пасля удару трэцяга нумара. Гэта быў Данё Раманбаев. Зноў на месцы Лукін. Рабцевич, пас назад. Бобровский. Макар крыху налево. Но Рабцевич наперад.
падае пад ціскам саперніка Квіцыні, але не было фола. Мяч застаецца у айцішнікаў. Козел. Назад на Исламова. Исламов направо. Знову Исламов. Козел. Козела збіваюць. Гэта фол. Гэта фол. Трэці Дынамо БМТУ адпаведна. Зноў небяспека. Пасля штрафнога можа быць варотам Олега Лукіна. Зноў трэба быць максімальна сканцэнтраванымі футболістам Дынамо БМТУ. Да, Алексея Якубова ось ідэнтыфікаваць мне чамусьці складана на паркеце. Ось ён тут побач з галкіперам. Удар бліжні вугал наносіцца і міма. Мяч ідзе зараз. Ну вось такі стрэл Алексей Якубов зрабіў. Ну і выдатную пазіцыю заняў Лукін. Пакуль што галкіпер Дынамо БМТУ, канешне, MVP гэтага паядынка. Шмат у яго працы, але ён не ўздрыгвае і не наракае на лёс, а проста выдатна робіць сваю справу. Ну вось яшчэ той самы удар. Зноў удар парыраваў ён у класным стылі. Прабіваў Данёр Аманбаев. Яшчэ адна атака. Козел справа. Ну што, гэта пас задумаў Арцём? Напэўна. На Ильнура Исламова. Трофимович. Головой гуляе Якубаў. Адзін з Якубовых гэта Алексей. Шмат удараў. Вось паўтор за паўторам нам даюць калегі. І кожны раз Олег Лукін нас прымушае пляскаць у далоні. Ну, Лукін з мячом. Гэты раз ужо гуляе нагамі. Ну, не вельмі ўдала па шчырасці. Гэта можа прывесці да небяспекі. Выбівае наперад. Ну і трапная перадача прайшла ўсё ж такі. Ось сюды ў фланг наліваць Дзямянова. Дзямянов будзе мяч уводзіць у гульню заўтра. А Дмітрий Бароўскі, бачым, мы распавядае сваім футбалістам тактычныя нюансы, як трэба дзейнічаць у той ці іншай сітуацыі. Заўсёды вось гэты навучальны працэс ідзе і нават у гульнях. А ў гульнях нават гэта самы той час, калі трэба вучыцца. Вось такім маладым футбалістам прастрэл робіць Яромін, ну і яго перарывае там абаронца. 9 хвілін 7 секунд да заканчэння першага тайма. Хто б мог падумаць? Дынамо БМТУ вядзе ў ліку. Удар па варотах і зноў мяч там у лічаных сантыметрах проста праходзіць ад створа. Ильнур Исламов біў. Вось Лавор яму пакаціў. Исламов адзін дотык і зноў недакладна, сябры. Мяч сыходзіць за бакавую. Застаецца пры гэтым у політэхнікаў. Шишкін назад. Баброўскі на Лукіна. Той нізам, няблага. На чужую палову. Абвастрэнне, ну, далёка ад Квіцыні мяч пайшоў. Ну і тут уже памыляецца. Спяшаўся, напэўна. Максим Трофимович. За сталіцу тут заўзеюць, канешне, на трыбунах. Заўсёды, ну, хатнія сустрэчы, гэта сапраўднае свята для ўсіх аматараў сталіцы. Олег Лукін перадае прывітанне. Вось якраз такі камусьці з заўзятараў. Што гэта было? Некае дзіўнае такое дзеянне ад галкіпера Дынамо. Ну, чога, бывае. Перадача наперад ад Яроміна, мяч не даходзіць да Лавора. Яшчэ аут на палове Дынамо БМТУ.
Яшчэ раз скажу, гэта фарм каманда сталіцы, некалькіх гадаванцаў акадэміі айцішнікаў абараняюць колеры Дынама. А у нас яшчэ адзін момант, і зноў класная гульня. Класная гульня Олега Лукіна. Перад ім быў Яромін. Гэта, канешне, сітуацыю ускладняла, але здолеў ён зрэагаваць. Вуглавы сталіца разгуляла. Яромін атрымлівае мяч ад Шэрбіча. Зноў капітан сталіцы. Зноў Яромін. Яромін у далёкі вугал б'е. Не, гэта перадача была. Гэта зноў была перадача. Это ўсё хатнія зарыхтоўкі. Ну, моцна проста. Не дайшоў да мяча Арцём Якубаў. Ну і што? У нас Дмітрий Бароўскі бярэ тайм-аут. Но вам, друзья, хочется напомнить о том, что у нас в перерыве пройдет квиз, так что далеко не расходитесь. Отличные призы от столицы и наших партнеров. Тайм-аут скончаны. Дмітрий Бароўскі крыху зараз збіў гэты тэмп, гэтую дынаміку націску сапернікаў. На гэта і быў тайм-аут разлічаны. Ну, тыповая гісторыя. Мяч у руках Олега Лукіна. 8 хвілін 12 секунд да сканчэння першай паловы. На сваёй палавіне мячом валодалі політэхнікі, і ось пад прэсінгам яго страцілі. Удар па варотах зноў. Ну і што гэта Лукін там? У апошняе імгненне ўсё ж такі мяч выцягвае з далёкага вугла. Вось гэта да, гэта Лукін. Гэта Лукін справіўся з гэтым стрэлам вуглавы для сталіцы. Што робіць гэты галкіпер сёння? Ну, схапіў ён артушку. Яшчэ адзін удар. Ну і трэба сказаць, што і хлопцы яго паплечнікі па камандзе дапамагаюць. Вось зараз яны не дазволілі прабіць мэтанакіравана Ільнуру Ісламаву. Мяч у Лукіна ў нагах. Ну і зноў тут непаразуменне. Нізам бы гуляць, канешне, зараз на Лукіну на Баброўскага. Ну а так, страта мяча. Трофімович на Ісламава. Направо ідзе пас ад двадцаткі сталіцы. Козел. Ну і зноў вось гэтая вертыкалізацыя. Арцём Якубаў. Не, Алексей. Пас намагаўся зрабіць. Ну, абараняюцца класна. Політэхнікі малайцы, вуглавы. Ісламаў. На Трофімовича. Той б'е па варотах вышэй за цель. Да, ну вось па шчырасці я крыху тут вас падмануў, сябры. Тайм-аута сёння няма групы падтрымкі сталіцы, на вялікі жаль. Ну, нічога, дзяўчаты, напэўна, дзесьці ў іншым месцы працуюць, альбо, можа быць, адпачываюць, хаця наўрад ці. Ну ладно. Наступным разам абавязкова Арцём Козел. Удар по воротах і 1-1. Ільнур Ісламаў робіць лік вось такім зараз. 7 хвілін без 1 секунды заставалася да заканчэння першай паловы. Ільнур Ісламаў усталёўвае парытэт на табло. Давайте яшчэ раз глядзець. Ну вось тут пас на Козела.
цяпер на Ісламова, і ніхто ўжо тут не перашкодзіў. Ну там метраў з 8, напэўна, Ільнуру Ісламову мяч укласці ў далёкі вугал. Ну класныя дзеянні. Ільнур Ісламов такім чынам у нас зрабіў зараз лік 1-1. Мяч у руках Лукіна. Налево згуляў галкіпер. Ну, в прынцыпе, нічога страшнага не адбылося для падначальных Дмітрыя Бароўскага. Лавор. Трэба проста працягваць тую гульню. Ну і да, гэта цяпер ужо гол Ігора Шэрбіча. Вось зараз сталіцы пашанцавала. Безумоўна, рыкашэт пайшоў на карысць айцішніка. Там уже ніякім чынам Олег Лукін справіцца не здолеў з гэтым ударам. Давайте яшчэ глядзець. Вось Лавор гуляе направа на аднаго з Якубавых. Той мяч коціць Шэрбічу, рыкашэт і калі ласка, Олег Лукін, даставай мяч з сеткі. 2-1. Ігор Шэрбіч. «349 гледачоў. Ну што, сябры, можа быць, трэба і распавесці на усялякі выпадак пары каманд, якія згуляюць у гэтым 19-м туры. Сёння Ахрана Дынама, Меркурый ГТК а палове на 15-ю. Гэтая сустрэча на Мапідзе, канешне ж, пройдзе. УВД Дынама ЦКК у Гародні. Комплекс Вікторыя о 17-й гадзіне. Ну і таксама сёння Брысу 900 ВРЗ у Барысаве о палове на 20-ю. Заўтра, 30 сакавіка, класны паядынак. Беларусь 5, ютуб-канал БАМФ, БЧ Вітэн. 12:45 пачатак гэтай гульні. Ну і таксама заўтра скончыцца наш 19-й тур паядынкам у спорткомплексе Мапід Мінск Дарожнік о 18-й гадзіне. Адхіліўся я ад падзей на паркеце. Зараз футбалісты Дмітрыя Бароўскага адновяць гульню з аута. Ось так пятачкай гуляе 8-й нумар каманды Дынамо БНТУ. Гэта Леў Дзямянаў быў. Ну, мяч просто ў рукі прыйшоў. Тымовіча, все спакойна. Бобровский назад, Лукін. Лукін, дакладны пас на Рабцевича. Рабцевич, ну вось крышачку б не так моцна. І Шишкін бы просто мяч туды занёс бы ў вароты. Больш мякка, калі б згуляў, да? Футбаліст Дынама. Асіставаў бы Шишкіну. Ох, які момант. Ужо лік у нас мог зараз зрабіцца і 3-1. Ну, там быў... Это быў не Ісламова, а мяч мог пайсці ад аднаго з Якубавых. Ад Арцёма Якубава ў сетку. Яшчэ адна небяспека. Не забівае Шэрбіч у гэтым моманце. Па-ранейшаму 2-1. Да, ну вось, калі так ты будзеш рызыкаваць, я зараз просто звяртаюся ўжо як ёсць да Макара Бобровскага. Ну, канешне, галы ў твае вароты прыйдуць абавязкова. Нельга так дзейнічаць вось на сваёй палове. Ну і за такое, канешне, па шапцы Дмітрый Бароўскі можа і даць Бобровскаму. Перапынку, ну, мушу думаць, абавязкова гэта зробіць. Удар па варотах у бліжнім вуглу. Мяч Олег Лукін парыруе вуглавы для Дынама. Мы зараз паглядзім. Ось так прыкладаўся там Лавор, здаецца, правай ногой. Голкіпер на месцы. Яромін б'е на месцы цяпер Олег Лукін. Ну, колькі сейваў ён зрабіў за гэты першы тайм. Незлічоную колькасць проста. А Яромін-то
Ён жа як левай улупіць. Ох. Хавайся ў бульбу, на Беларусі кажуць. Прастрэл з аўта, ну там важна, вельмі ільна гуляе абаронца Дынама. Углавы. Лавор. Ну, змясціцца ў цэнтры яму тут не дазволілі сапернікі. Лавор гуляе назад. Трофімовіч. Шчэрбіч. Перавод на Лавора. Пас назад Шчэрбіч. І пайшоў на змену зараз Арцём Якубаў. А разам з імі ўся чацвёрка сталіцы. Лукін. Справа ёсць Цішчанка. Мяч пайшоў да іншага футбаліста наперад. Вось якраз такі да Уладзіслава Сулаўкі. Што адзінага, хто за Дынамо БНТУ голам вызначыўся. Козел. Пас назад на Трофімовіча. Сламаў. Памыляецца Ільнур, хаця, можа быць, там і Козел памыліўся, які вось не своечасова прыйшоў вось прымаць гэтую перадачу. Прываўся не своечасова Арцём. Под мяча з аўта. Ну, на паркеце я бачу 11-й нумар у складзе каманды Дынамо БНТУ. Ох, які момант. І вось гэты самы 11-й нумар зараз падключаўся да атакі, але яго спыніў сапернік. Калі быць дакладным, то двойчы класна згуляў Алексей Якубаў у абароне. Так, трэба мне зараз спраўдзіць, хто ж гэты 11-й нумар. Таму што в складзе я яго не бачу. Хто гэта? Менавіта. Калегі, калі ласка, калі вы мяне слухаеце, можа быць, можна неяк дакладніць гэтую інфармацыю. Ну, памылка ў пратаколе, такое таксама адбываецца, што тут выхад сам на сам мог зараз адбыцца, але не адбыўся. Не такая ўжо і хуткасць крэйсерская, проста у Ільнура Ісламова. Удар по воротах и, калі ласка, 3-1. 3-1 вызначаецца голам Алексей Якубаў. Зараз паўтор будзем глядзець. Алексей Якубаў. Ну вось, перадача пробівае по воротах Данёр Аманбаев. З гэтым ударом Лукін спраўляецца. Але ўжо дабіванне, канешне, было трапным. Да, 11-го нумара нема, аднак футболіст у цішотцы под нумаром 11 на паркеце тым не менш у Дынамо БНТУ ёсць. Вось такі парадокс. Штрафны удар, гэта зараз быў другі фол сталіцы у першым тайме. 3 хвіліны 18 секунд да перапынку. Удар по воротах левой ногой, Трофимович на месцы. Исламов по правым фланзе. Ну тут класна гуляе, чыста. Самае галоўнае, Макар Баброўскі. Яшчэ раз глядзім, гэта Баброўскі і прабіваў левой ногой. Ну і там шмат было футбалістаў, трафік перад воротамі. Ён дапамог Максиму Трофимовичу. А можа і сам там галкіпер нават да мяча і дацягнуўся. Было складана разгледзець. Прастрэл! Ох! А калі б Алексею Якубову пад нагу мяч пайшоў? Што б было? Мяч у руках Лукіна цяпер. Памылка. І ініцыятыва пераходзіць да сталіцы. Зараз змена футбалістаў з гэтай каманды адбылася.
Шербіч на Артема Якубова. Назад. Яромін. Це вже мяч зліва. Хутка рухаюць. Мяч по паркете. Удар по воротах. Сдалек. Лавор наносит. На место Лукин. Ну, мы уже призвычаемся, в принципе, да, таких ситуаций. Лавор. Які-небудь з Якубовых. Исламов. Бьюсь по воротах. Шербіч той же самый. І Лукін заўсёды на месцы. Ну, амаль што заўсёды, все ж таки тройчы, даруйце, ён не здолеў свою команду выратаваць. Шербіч, Алексей Якубов і Ільнур Исламов у нас забівалі ў складзе сталіцы. У Дынамо БНТУ вызначыўся трапным ударом Владислав Сулаўка. Шербіч рыхтуецца мяч заўтра ўвесці. Ну, так вось. Ходзіць назад на Рафімовича. Падключаюць галкіпера да гульні. Памыляецца пры гэтым Макс. Ну і такое. Таксама здараецца. Ну, дарэчы, Максим Трофимович, гэта ж былы гулец Дынама БНТУ. Таксама пра гэта давайце не забудзем. Доўга ён абараняў колеры гэтай каманды. Ну, ўжо некалькі сезонаў ён у сталіцы. Канкуруе за месца разам з Алексеем Лукшам, галкіперам нашай нацыянальнай зборнай, якой гуляць супраць Італіі і Мальты. Вельмі хутка. Шербіч. Мяч у яго аднімае. Ох, класна згуляў Бобровскі. Ну, тут спокойно, конечно, выходит с ворот Лукин. Но Бобровского хочется ось выделить, вылучить. Ось по выниках моменту. И у отборы сам Макар. Макар не благо. Умея. Расте хлопец. Я думаю, что усцешаны гэтым не только Дмитрий Боровский и Александр Черник. Павінен на гэта звяртаць увагу так само, як тренер нашей сборной. И у нас что? У нас зараз штрафны удар для Дынамо БНТУ. Это третий фол столицы. Третий фол. Ходить назад Олегу Лукину. Тищенко, Лукин. Или на 35 до конца. Вы бачите, да? Одна-две передачи у аута. Одна-две и страта. Ну, да. Это узровень футболисту. Ничего тут с гэтым не поробишь. У прынцыпе, пры гэтым Дынамо БНТУ можа і ачкі адабраць у апанента, які мацнейшы на паперы, як гэта з Мінскам адбылося не так даўно, а? Ну і ноткі давайте памятаць, што Дынамо БНТУ вяло ў гэтым матчы. Тайм-аут сталіца. Далеко не расходитесь, попытайте свою удачу и попробуйте выиграть, отгадав все правильные. Что ж, сябры, скончыўся тайм-аут вуглавы, только что разгуляли подначальный Александра Чибисова, гульня на своего голкипера Умпирович. Ну вось упершыню мы ў першым тайме побачили десятку столицы ў справе. Ось ён, Умпирович направо, Исламов. Іліна застаецца, ўжо меней нават да перапынку. 3-1, столица наперадзе, хотя саступала. Мы памятаем, забіў Сулаўка. Першы гол.
Удар по воротах, і тут Лукін так само на вышыні у прамым і ў пераносным значэнні. Глядзім паўтор. Ну да, мяч там пайшоў пасля гэтага удара ў нагу Фёдора Шышкіна. Ну, і апускаўся, в прынцыпе, напэўна, туды, ці ў папарэчну мог трапіць, ці ў створ. Лукін выручыў, выратаваў. Удар по воротах, і зноў Шышкін паўсюль паспявае гэты 15-й нумар. 334 гледачы. Сябры, даўно не было каментароў. Удар по воротах, 4-1! А гэта Умпіровіч, вось так. Атрымайце і распішыцеся з далёкай дыстанцыі. Прабівае Саша. Класна. Класна прабіў Умпіровіч. Давайте паўтор. Паглядзім, вось такі розыгрыш адбыўся з Козелам, і Умпіровіч забівае 4-ты гол Дынамо БНТУ у гэтай сустрэчы. «35 секунд. Да, перапынка аут на карысць Дынамо БНТУ. Удар здалёк, і цяпер ужо прыйшла чарга Трафімовіча паказваць, што і ў яго з рэакцыяй усё ў поўным парадку. Яшчэ раз на паўторы. Да, тут правай ногой прыклаўся. Гэта быў 5-й нумар, гэта быў Іван Рабцевіч. Ну, Трафімовіч паказаў, што ён там не спіць под планкой. Исламов назад. Ну, можно столице, в принципе, никуда не спешаться. Команда вядзе з дастаткова комфортной перавагай. Ну, доўга мяч, конечно, не ішоў. Не ішоў у вароты, і дзякуючы, конечно ж, Олегу Лукіну ў першую чаргу. Што, ну, з майстэрствам все ў парадку. У айцішнікаў гэтым ніхто не можа, в прынцыпе, засамнявацца. Выходзіць мяч зноў за бакавую. Выходзіць ад Баброўскага. І аут для сталіцы. Трафімовіч не спяшаецца, закидывае на Исламова. 4 секунды застаюцца. Ну, мне падаецца, зараз ось просто команды пачакаюць гэтыя 4 хвіліны без ніякіх актыўных дзеянняў. Ну і мы на перапынак, сябры, адправімся. Па галах 4-1, па фалах 3-3. Ну і адпаведна одну жоўтую картку, калі я не памыляюся, прад'явіў там Константин Пшонны. Ну што ж, сябры, 4-1, і мы адпачываем. Итак, столица Юрий, подходите к столу. И, дорогой Солтик, где он? Где дорогой Солтик?
правильный ответ 4.
Сябры, зусім хутка распачнецца другі тайм паядынка 19-го тура чэмпіяната Беларусі па футзале. Сталіца Дынамо БНТУ. Ну, лік вы зараз бачыце. 4-1. Айцішнікі наперадзе. Хаця нагадваю, што першымі забілі якраз такі госці. Гэта зрабіў Владислав Сулаўка. Да, я вось, вы памятаеце, думаю, у канцы першага тайма сказаў, што ў нас была одна жоўтая картка, і яе перад сабой пабачыў Леў Дзямянаў. Па фалах у нас было пасля першай паловы 3-3. Ну і, ў прынцыпе, Сталіца ідзе да сваёй упэўненай перамогі. Калі, канешне, не надарыцца нейкі форс-мажор, я упэўнены, што госці сёння адсвяткуюць. Аут для Сталіцы. Ідзе да мяча Ігор Шэрбіч. Правда, сам мяч пакуль што не бачыць, і там болбояў няма чамусьці. Хаця, можа быць, іх і не бывае тут на матчах міні-футбольнай Сталіцы. Не ведаю па шчырасці. Мяч у руках Шэрбіча. І удар па варотах Умпіровіч. Мяч звальваецца з нагі. Не здолеў яго вось паймаць належнай кропцы Александр Умпіровіч, хаця ён забіў ужо. Сёння ён забіў 4-й мяч Сталіцы. Пас направа ад Шышкіна. Ну, сябры, хто ж там у нас пад 11-м нумарам все ж таки гуляе ў Дынамо БНТУ? Ведаеце, гэта такая загадка бермудскага трохвугольніка сапраўдная. Ні мае коллеги, не вы ў каментарах, в прынцыпе, не можете мне падказаць. Я па гэтай прычыне вельмі смуткую. Ну вось там, бачыце, 11-й нумар, вось каля Дмітрия Бароўскага. Зараз па-за межамі гульнявой прасторы. Хто ж гэта? Ось ёсць Артём Ліпскі ў пратаколе пад нумарам 14. Можа быць, не 14, а 11. Ну, трэба зрабіць заўвагу. Таму чалавеку, афіцыйнаму прадстаўніку Дынамо, хто гэты пратакол запаўняе. Бадай, што гэта Камароў. Памочнік Бароўскага, Александр Камароў. 54 хвіліны, секунды, канешне ж, каманды правялі на паркеце, тут вось на мапідзе. Мячом валодаюць політэхнікі. Перадача наперад і зноў не чапляецца. Не чапляецца Цынья. Як ён, в прынцыпе, не здолеў гэтага, ну, амаль што ніводнага разу зрабіць і ў першым тайме. 200 гледачоў. Вяртаецца наша аўдыторыя пасля перапынку. Адпаведна, хтосьці гарбаткі там выпіў, хтосьці кавы. Сёння ў нас субота, выходны і, канешне ж, хоча задавальнення гэты час правесці ось у кампаніі з YouTube-каналам Беларускай асацыяцыі міні-футбола. Адпаведна, разам з камандамі. Хтосьці, канешне ж, прыйшоў паўруча на трыбуны. Аут для Дынамо БНТУ. Открывается, бачым, под 17-м нумаром Тішчанка. Пас ідзе іншаму футбалісту, ён кіксуе па мячы. Гэта Сулаўка якраз таки, ну, не пашанцавала. Тэхнічная хіба ад Уладзіслава. З мячом ужо Дзямянаў. І гэта аут для БНТУ.
разгуляли гэты стандарт політэхнікі. Яшчэ адзін для іх. Ага, і у нас змена галкіпера. Я толькі зараз заўважыў удар па варотах, і якраз такі ўступіў у гульню Мікіта Кірдзей пад нумарам 35. Вось зараз зрабіў першы сейв пасля удара 8-га нумара. Біў Леў Дзямянаў. І мяч у варотах! Урэшце рэшт. Всё ж такі у пачатку другой паловы, як і ў пачатку першай паловы, Дынамо БНТУ забівае. Пасля паўтору атрымалася так, што мяч аказаўся ў варотах. Ага, да, тут самастрэл Шчэрбіча, гледзячы па ўсіх. Ну што ж, 4-2. Гэта яшчэ больш цікава, чым было. Ну і адразу ж загучалі трыбуны. Вось, Евгения, вялікі дзякуй. Гэта Данат Кавальчук пад 11-м нумарам. Наколькі я разумею, вось падказвае мне Евгения, чаму ж у пратакол яго не ўнеслі. Вось гэта, канешне, крыўдна для Даната, аднак я ўсё ж такі да справядлівасці сябе і ўсіх вас заклікаў, і мы гэтай справядлівасці, дзякуй вялікі Евгеній Меляшчэні, дамагліся. Ось, да, Даніл чамусьці напісаў, ці скончаная гульня. Не, гульня не скончаная. Другі тайм у нас ось літаральна некалькі хвілін назад распачаўся. Александр Сяліцкі ось у нас тут пісаў. Якая прыгажосць, малайцы хлопцы. Юра Сянчук пісаў, мне чамусьці каментары не абнаўляліся. Вось што дзіўна. Дык вось, Юрый Сянчук, пора сканчваць гульню на гэтай хвіліне. Ну, я так разумею, ён гэта напісаў, Юрый, калі забіў першы гол наш слаўны Владзіслаў Сулаўка. Ну і таксама, чаму б і не пажартаваць. Все правильно, Юрый, малайчына вы. Да, Даната Кавальчука мы цяпер ужо лёгенька будзем ідэнтыфікаваць на пляцоўцы. Мяч сыходзіць проста да межы гульнявой прасторы, ну і Мікіта Кірдзей. Ну, лік такі, што ён, в прынцыпе, дазваляе ось так эксперыментаваць і даць нават трэцяму галкіперу сябе паспрабаваць у справе. Александр Чыбісоў. Таксама ў гэтым сэнсе справядлівы трэнер, як мы з вами бачым. Ну, вось Шчэрбіч адправіў мяч у свае вароты зараз. Сама такое бывае. Гэта няшчасны выпадак. Мажліва, калі б не Шчэрбіч, там набегаў футбаліст. Я, праўда, не заўважыў, пад якім нумарам, і ён бы тады сам вызначыўся. З мячом айцішнікі Ісламаў там на далёкім ад нас фланзе. Рабіў перадачу на Якубова, той мяч страціў. Атака такая вось была з удзелам Якубова Алексея. Зараз і выціснуў ён вуглавы з гэтага моманта. Падача. Ідзе мяч на Олега Яроміна. Той налева, на Алексея Якубова недакладна. Да, там бы забіў, калі б не Шчэрбіч, то Владзіслаў Сулаўка. Ну, просто некалькі літаральна, там, ну, паўметра, может быть, нават і меней было да ворот, і ўжо Шчэрбіч, стоячы тварам да гэтых ворот, ну, ніяк не мог выбіць мяч, каб ён не трапіў у сетку. Так што 4-2. Ну, не ведаю, гэта інтрыга ці не, аднак тое, што не скараюцца вось на
не скараются сопернику на милость того, кто пераможен. Калі так ужо пераводзіць з рускай мовы на беларускую. Напэўна, у нашай наскай мове такога выразу няма. Ну вось, скарацца ў любым выпадку не патрэбна. І політэхнікі гэта не робяць. Ну вось зараз Донат Ковальчук левай ногой з вострага угла біў і зарабіў вуглавы. Зноў-такі Донат Ковальчук каля мяча. Назад откидае, удар по воротах. Кирдзей спраўляецца з гэтым стрэлам для Дзямянова. Яшчэ раз на паўтор. Ну, вось у левы вугал ад сябе імкнуўся прабіць Дзямянаў, атрымалася па пазіцыі галкіпера. Лукін налево, направо. На Тішчанку. Тішчанка на пятай кропцы апынуўся. Мяч у Кирдзея. Умпіровіч ядзіць наперад. Ну і перадача праходзіць на... Там быў Ісламаў, падаецца. Згуляць ён імкнуўся на Алексея Якубова. Не выйшла. Не выйшла дакладна. Аут. БНТУ. Зноў закід быў зроблены. І закід на Квіцынію. Квіцынія не чапляецца. Ну, складана гэтаму хлопцу. У нас 2 донаты ў камандзе. Вось гэта, канешне, імя распаўсюджанае для Динамо БНТУ. Донат Квіцыня і Донат Ковальчук. Такое таксама бывае. Чаго толькі не бывае ў нашым жыцці. Пагадзіцеся, сябры. Аут для сталіцы. Шчэрбіч праводзіць мяч на процілеглы край. Ну, Шчэрбіч, справа Умпіровіч ёсць. І зноў такі дакладна на 7-га нумара, да, вось я ніяк не мог вызначыць, хто гэта там на далёкім фланзе. Гэта 7-й нумар Даніл Астаф'ев. У гэтай вось чацвёрцы Астаф'ев, Шчэрбіч, Умпіровіч і ўсё той жа Артём Якубаў. Ну, вось Сергея Лавора няма ў гэтай чацвёрцы і Олега Яроміна. Ну, вось такая она ўжо атрымліваецца зборная гэтая чацвёрка. Першы фол Динамо БНТУ у другім тайме. Ну і таксама зноў-такі звяртаю увагу на чат трансляцыі. Петя Кац пісаў: сталіца БНТУ 3-1, я з будучыні. Ну, быццам бы прадказваў. Ну, цяпер ужо лік 4-2. Петя. Ну, пераможцу ён быццам бы пакуль што ў усялякім разе здолеў угадаць, а вось канчатковы лік не. Дякую вам, Петро, у любым выпадку за гэты каментар. Давайте далей глядзець за гульнёй. Прэсінг ад сталіцы. Трэба біць Астаф'ю, ён робіць перадачу і выратоўвае Олег Лукін. Ну, мы памятаем, колькі разоў ён тым жа адзначыўся ў першым тайме. Ну, зараз вось, ну, крыху так па-піжонску гуляў 5-й нумар. Там показваюць паўтор. 5-й нумар Динамо, гэта Іван Рабцевіч. Каля сваіх ворот так дзейнічаць. Ну, я не ведаю, гэта просто такія выбрыкі невытлумачальныя, ці гэта ўжо просто стомленасць дае пра сябе знаць, не ведаю. За сталіцу па-ранейшаму заўзеюць вельмі актыўна. Вось тут на трыбунах. Умпіровіч наперад на Шчэрбіча. Удар па варотах. Гэта Астаф'ев трапляе ў саперніка.
Ну, быў лік 4-1 у нас пасля перапынку, потым Шэрбіч адправіў мяч у свае вароты. Ну, ён атрымліваецца сёння і ў свае, і ў чужыя. Вось і нашым, і ў вашым, што называецца. Ну, ні ў якім разе мы тут і не іранізуем. Усяляк бывае. Другі мяч сталіцы на рахунку Ігора Шэрбіча быў. Пасля Ільнура Ісламова. Там праз некалькі проста імкненняў забіў Ігор Шэрбіч з перадачы Олега Яроміна. І вось такі момант, зноў-такі было горача у штрафной пляцоўцы Олега Лукіна. Пердзей на Козела. Паспявае да мяча Астаф'ев. А это Исламов, не, бье поворот Ильнур Исламов на место Лукин. И что? В угловы, да, в угловы для айтишников, еще раз. То есть так раскистал соперника Исламов, вышел на ударную позицию, пробил. Лукин снова классную позицию займае у воротах, але зараз и он бессильный. Олег Яромин 5-2. Прямая. 4-й номер столицы віншавання. Ну, так, як па нотах, все было разгуляно пасля гэтага стандарта. І так будзённа дастаткова сталіца забівае свой 5-й гол. Ну там Козел якую перадачу. Абцасиком выкаціў мяч просто тут на лінію штрафной пляцоўкі. Яромін, конечно, расстраляў Лукіна. А што яму заставалася рабіць? Ужо тут выбачаць. И літасціва неяк так относится до суперника. Ну, навошта гэта рабіць? 5-2 и спокойно працягваецца гульня. Ну, дарэчы, наперадзе яшчэ болей за 13 хвілін. Можа быць, і да разгрому у нас справа дойдзе. Ну, вось у мінулым туры ВРЗ 9 забіў і 1 ад Динамо БНТУ пропусціў. Столица перагуляла охрану Динамо з лікам 4-2 у мінулым туры. Гэта было ў сераду 26 сакавіка, перанесены тур 16 ось быў згуляны. Ну, атрымліваецца, што на сваім паркеце столица 4-й матч запар праводзіць. Вось дык календар. Ну, зноў жа тут з улікам гэтага перенесенага тура 16 так сталася, што да, 4 матчы запар. Ну і сталіца на 3-й пазіцыі, як мы памятаем. Козел рабіў пас на Ильнура Исламова. Исламов все ж таки з мячом оказывается на Яромина. Яромин апрацоўвае мяч левой ногой и назад коціць на Пердзея. Ну и перашкаджае тут Исламову Леўдзямянаў. Розыгрыш аута, удар в пустыя вороты, амаль што Исламов не трапляе. Столица лепшая, але на Полякова. Ну, столица на 3-й позиции, лепший у регулярным чемпионате Вітэн. Ну, во всякім разе пакуль што. Але вынікі рэгуляркі, як ўжо ўсім даўно вядома, гэта нішто перад вясной і перад плей-офф. Веснавое вар'яцтва вельмі хутка. Плей-офф гэта тое, што мы ўсе так любім. Зараз Лукін ось так у кітку ўлева пераводзіць мяч. Повтор давайте глядеть. Ну, склаўся Лукін. В принципе, мяч не так і моцна ішоў ворота. Аднак трэба было крышечку папрацаваць. Олегу ён гэта зрабіў выдатна. Мяч на нагу зараз як след не схапіў, каб прабіць сходу Даніл Астаф'ев, аут для Динамо БНТУ. Є статистика, таксама може бути для когось займальная, хто
не вывучаў вось анонс на сайце mini-football.by. 23 гульні гэтая каманда ў чэмпіянаце Беларусі дагэтуль правялі, 21 перамога сталіцы, 1 нічыя і 1 перамога Дынама БНТУ зафіксаваная. Вось у гэтым двубоі у яго гісторыі лепшыя бамбардзіры. У сталіцы Олег Гарбенко 22 галы, Руслан Лазюк 9, Михаил Грыцына, Миколай Грыцына по 8, у Дынамо БНТУ Ілля Галагуш, Сергей Лавор. Зверніце увагу. Вадим Марцинкевич, Антон Пунченко, Дмитрий Сираков по 2 галы. Ну и вот за две команды в истории супрацьстаяння забивали наступные гульцы. Это Павел Книга, Денис Колб, Сергей Лавор и Артем Якубов. Ось такая статистика цікавая. Дякую велике за яе сайту minifutbol.by. Ну, заўсёды. Ох, які сейв! Класны Олега Лукіна. Астаф'еў хоча забіць, аднак у яго пакуль што гэта не ўдаецца, не выпадае. Не выпадае. Скалыхнуць сетку. Астаф'еву. Заўсёды маладая каманда, якая рыхтуе футбалістаў для больш салідных клубаў Дынамо БНТУ. Такія праекты яны цікавыя, таму што заўсёды вось сачыць, асабліва спецыялістам, заўзятарам, хто вельмі пільна, да? Назірае за тым, што ў нашым зале адбываецца, сачыць за развіццём, за прагрэсам вось гэтых футбалістаў маладых. Хтосьці хутчэй гэта робіць, хтосьці больш марудна, хтосьці сыходзіць з арбіты футзала, аднак трэба абкатваць вось моладзь якраз такі тут нам БНТУ цяпер тым жа шляхам ідзе Барысаў 900, напрыклад. Ну і сёння вось пагадзіцеся, сябры, вельмі дастойна на фоне сталіцы глядзяцца футбалісты Дынамо БНТУ. Вельмі вартыя яны самых добрых слоў. Олег Яромін справа. Там открываецца заўсёды павінен памятаць, да? Козел, што там ёсць. І там ёсць Алексей Якубаў. Зараз ён адкрываўся, аднак сапернік Якубава апярэдзіў. А от все ж таки трэба разгуляць футбалістам Дынамо БНТУ. Зараз мяч адбіраюць рэферы ў сталіцы. Так вось надарылася. Лукін наперад, на грудзі мяч прымае футбаліст Дынамо. Ну, все ж таки гэты мяч, маю на ўвазе, пакінуў межы пляцоўкі. Ирдзей на ногу Козелу. Бой налево. Лавор на Алексея Якубова. Якубов гэты мяч все ж таки перахапіў назад на Козела. Козел праз галкіпера гуляе. Экватор другой даруць паловы. Якубов Алексей. Яромин, Лавор. Яромин, Лавор. Это была передача. Ці то на Алексея Якубова, ці то на Козела. Ну там і ніводны з футбалістаў не здолеў адгукнуцца на гэты пас. Хаця передача неблагая была. Не прачыталі. Аут. Ага, там кагосьці мяч все ж таки, да, зачапіў з дынамаўцаў. Тому што ў главы ж быў Сергей Лавор. У адборы няблага дзейнічае супраць Владислава Сулаўкі. Сябры, 28 падабаек. Хочется, каб іх крышечку болей было. Калі ласка, націсніце пад плеерам гэтай трансляцыі. Зрабіце ласку.
Угловы для Динамо БНТУ. Ну, треба добавлять. Удар по воротах блокуется. Лавор классно дзейнічае зараз. Ну і по-джентльменску гуляюць у другім тайме. Каманды ўсяго толькі один фол з боку Динамо БНТУ. Закид толькі што мы побачылі ад Льва Дзямянова. Ну, з мячом лёгенька сустрэўся Мікіта Кірдзей, адразу ж налево згуляў. Там Лавор, мяч губляе цяпер ужо Сяргей. Дзямянаў змяшчаецца ў цэнтр. Адзін дотык, ну і каму? Это зноў жа тое, што... Пра што мы? Гэта маладосць. Спрага згуляць больш хутка, адзін дотык, калі ніхто не гатовы да гэтай перадачы, то вось так. І Лукіну зноў даводзіцца непасрэдным чынам у гульню уступаць. Прарываўся па правым фланзе. Зараз нам паўтараюць Козел, ніхто яму не перашкаджаў, той б'е наўпрост у галкіпера. Гуляць яшчэ 8 хвілін і 55 секунд. Ну, па футзальных мерках гэта вельмі шмат. Без парушэння правил абышоўся Алексей Якубаў. Лавор назад, Кірдзей, адзін дотык. Козел, Яромін, Лавор. І там, конечно же, Алексей Якубаў ёсць. Моцны стоўп гэты. Плохий футболист. Ну і дарэчы, вось прыглядаюся я до склада команды. Сёння не ўсіх заявілі, ну такой, напэўна, і мажлівасці няма у складзе, напрыклад, Олега Гарбенкі, Владимира Пескуна. Ну, напэўна, далі паузу вось гэтым хлопцам, можа быць, нейкія пашкоджанні ёсць, па шчырасці не ведаю. Так, ну і зараз другі фол робяць футзалісты Динамо БНТУ. Сергей Юншыц, каментатару, прывітанне Жыткавіча. Сярога, вялікі дзякуй, табе таксама прывітанне. Сустрэнемся, я думаю, гэтай вясной, можа быць, улетку вельмі хутка. Штрафны удар для сталіцы, каля мяча Сергей Лавор. Адгуляўся ён з Якубовым Артёмом. Артём, Лавор б'е па варотах. Лукін. Ну просто сапраўдная сцяна. Гэта цэмент ззаду для Динамо БНТУ. Ну і няхай сабе пропусціў 5 галоў. Колькі сейваў зрабіў, ніхто не падлічыў, сябры. Ну, калі б хтосьці лічыў, то, напэўна, збіўся просто з гэтых сваіх падлікаў. Ну, Олег Лукін лепшым будзе прызнаны. Ніколькі не сумняваюся вось у складзе сваёй каманды. Са сталіцай, канешне, складаней. Тут каго заўгодна можна называць. Шмат палёну. Ільнур Ісламаў, напрыклад, вось, як на мой густ прынёс ужо ў гэтым матчы. Ігор Шчэрбіч той жа, хоць і забіў свае вароты. Ну і самае галоўнае, што Чыбісаў дае гуляць моладзі. Удар па варотах і выратоўвае Кірдзей. Выдатны стрэл ад Фёдора Шышкіна. Бліжні вугал, ён мяч накіроўваў. Ну, тут скараціў угол абстрэла. Зноў-такі пісьменна вельмі згуляў Кірдзей. Закід. На месцы галкіпер сталіцы. Ну і мяч накіраваць ён вырашыў вось адразу з рук у вароты. Ну, такі своеасаблівы косплей Юрыя Дзегцярэнкі з ВРЗ. Ён у нас забіў у гомельскім дэрбі не так даўно, у мінулую нядзелю, калі я не памыляюся. ПЧ гуляў з ВРЗ, і чыгуначнікі прайгралі вагонабудаўнікам 1-2. Рашаючы гол на рахунку Юрыя Дзегцярэнкі. Вось такім жа чынам ён, як зараз Олег Лукін імкнуўся, а як Кірдзей, канешне, імкнуўся вось згуляць. Згуляў класна, забіў. Перахітрыў свайго візаві. Алена Марцінкевіч, Динамо наперад. Дзякую, Алена, вам за каментар. Динамо ідзе наперад. Удар Шышкіна блокуецца. 7 хвілін яшчэ наперадзе. Так, вось нам паўтараюць выпад з удзелам Шышкіна.
калі справіўся Мікіт Кердзей, галкіпер сталіцы, які гуляе ўжо пасля перапыну. Мяніў ён Максіма Трафімовіча. 272 гледачы на YouTube-канале Бамф точаць за гэтай гульнёй. Прымае мяч Шчэрбіч, вертыкалізацыя, зноў такі, а там нікога, акрамя галкіпера Дынама. Перадача назад ад Сулаўкі. Ох, неблагая атака, ну трэба забіваць, удар па воротах. 5-3. І гэта Данат Кавальчук. Вельмі добра, што вось падказала мне у чаце нашай трансляцыі Евгенія Міляшчэня. Хто ж гэты хлопец, хто гэты інкогніта пад 11 нумарам? Ну вось такая атака, контрвыпад, я бы яго так назваў, канешне, а Дынамо БНТУ загуляліся там. Відавочна загуляліся айцішнікі на чужой палове. Ну і вось гэтыя маладыя хлопцы выдатна, просто выдатна згулялі. Я б сказаў, што тут, ну, канешне, трэба было выканаць, перагуляць Кердзея, гэта Данат Кавальчук зрабіў, але там сапраўды файна дзейнічаў іншы футбаліст. Да, гэта быў 8-й нумар Леў Дзямянаў. Як ён мяч прыняў, да, і у дурнях аставіў, даруйце мне за такое параўнанне, двух футбалістаў сталіцы. Не збілі яны яго з ног, а вось перадачу Дзямяну выканаў на Кавальчука, той выйшаў сам насам, ну і ввогуле зрабіў тое, што і павінен быў. 5-3, сталіца наперадзе. Аднак БНТУ не спыняецца і зноў-такі, я ўжо паўтараю сваю думку, не скараецца пераможцу гэтай гульні, ну, такому на паперы. А хто ведае, можа быць, нейкі камбэк у нас і адбудзецца. Камбэк Дынамо БНТУ. А калі каманда Дмітрія Бароўскага здолее нават і ачкі ў гэтым матчы набраць, пэўна, вось гэта будзе, канешне, нумар. У сталіцы 40 балаў, у ВРЗ 40 балаў, у ахраны Дынама 38. Ну так вельмі шчыльна каманда вось у гэтай лідзіруючай групе ідуць. БРЗ другое месца, за ім сталіца, потым ахрана Дынама і Мінск на 5-й прыступцы. Ось 36 балаў у гараджан. Канешне, такая, ведаеце, закрутка можа быць вельмі сур'ёзная напрыканцы гладкага чэмпіянату. Ну што ж, у нас 5 хвілін да заканчэння другога тайма. Данат Кавальчук з мячом у сваёй штрафной пляцоўцы, і бачыце, якую перадачу выразае, самую галоўную дакладную, на Дзямянава. Алла Давідович, студэнты жміце. Ну вось ціснуць студэнты, і ў іх гэта не ды і даецца зрабіць паспяхова. Данат Кавальчук, перадача не праходзіць. І Дмітрий Бароўскі бярэ тайм-аут.
Сябры, тайм-аут Дынамо БНТУ скончаны. Паглядзім, што прыдумаюць зараз студэнты. Закид на далекую штангу рабіў 15 номер команды Федор Шишкин. Ну, занадто муцно. Что тут додать? Ничего. 4:27 до конца. У другім тайме забивали Ігор Щербіч, я нагадываю, у свае вароты. Олег Яромін і Донат Ковальчук. 3 галы пасля перапынку мы ўжо з вами побачым. Да, цяпер ужо 39 спадабаек. Давайте хаця б дацягнем до 50, сябры. Хто яшчэ не націснуў вялікі палец, які ўгору туды накіраваны нашай трансляцыі, зрабіце гэта. Не палянуйцеся. З мячом політэхнікі. Шишкин. Мусіць згуляць наперад. Ну, тут шыльненько. Тут вопытны футболіст сталіцы адразу ж ось у гэтым сярэднім блоку устракаюць в цэнтры поля. Кирдей. Закид. Щербіч. Перавод налево. Лавор зноў налево. Лавор, Щербіч. Яромін. І тут же у нас Артем Якубов по 26 номерам. Ну вось напрамку, напэўна, да Якубова і быў гэты прастрэл. Якубов перашкаджае Лукіну. Открываецца цяпер уже Якубов там на левым, на правым фланзе у вуглу пляцоўкі. Щербіч, Лавор. Зноў капітан сталіцы. Перавод на Лавора. Яромін. Ох, тут і голова можа, ведаеце, закружыцца. Галоўнае тут політэхнікам прытомнасць не страціць вось пасля такіх вось геаметрычных формаў. Таких вось расчэрчаных ідэальна просто камбінацый. Сталіцы мяч рухаўся вельмі хутка. Уходит з ворот і гуляе Микита Кирдей. Мяч туды, нават за трибуны он запускае. 2 хвилины 40 секунд. Ну, я думаю, что все уже упэўненыя тым, хто перамогу здабудзе па выніках гэтых 40 хвілін. Ну, в прынцыпе, гульня вартая нашей уваги. Тут не больше, не меньше. 8 голов мы с вами побачили. Ну и то, что было з ВРЗ у Динамо БНТУ, там ніякої боротьби по шчырасці. 9 голов, все было прадказальна. Ну а тут вось усяго толькі у айцішнікаў плюс 2. Ну, можливо, якраз таки одна з умоў была, з задач мэт на гэтую гульню падначальных Александра Чыбісава, ось затраціць менавіта столькі эмоцый, колькі трэба для гэтага саперніка. І 5-4 забівае у нас 6-й нумар, гэта Уладзіслаў Сулаўка, гэта яго галявы дубль. Вось так, слухайце, што сталіца падвісае. Давайте глядеть. Ну вось в такой ситуации простой, там кто помылился, кто там помылился, это был той самый Алексей Якубов. Подарыў ён мяч по сутнасці Сулаўку, і той 5-4 зрабіў лік, 2 хвилины 10 секунд. Ну, калі ты такую мэту ставишь, я ўжо не ведаю. Гэта толькі мае адчуванні, гэта маё меркаванне, не больш за тое, наконт таго, што вось трэба столькі энергіі затраціць на
перамогу над Дынамам БНТУ, колькі трэба. Ну і гэта можа, напэўна, згуляць злы жарт з камандай. Такія таксама думкі ўзнікаюць. У мяне ўзніклі, можа быць, хтосьці таксама так думае. Ну што ж, БНТУ цісне, які момант! Ну, трэба дабаўляць. Малайчына Іслама ў гэтай сітуацыі. Сама адданы ён згуляў, Донат Кавальчук назад на Олега Лукіна. Лукін направа. Гарачыя 2 хвіліны нас з вами чакаюць. Алена Марцінкевіч, Дынама наперад. Вельмі яна рада гэтаму голу Владзіслава Сулаўкі. Класны паядынак. Вось тут на паркеце спорткомплекса Уруча мы з вами глядзім. Яшчэ ёсць час у Дынама БНТУ, каб в итоге у выніку выратавацца. Як той самы барон Мюнхгаузен, вось зачуп сябе пацягнуць і вось з гэтай багны выцягнуць у рэшце рэшт. Не прайграць. Ну чаму бы не? Зараз, калі б перахапіў гэтую перадачу, гулец Дынама мог выйсці сам-насам Леў Дзямянаў з Мікітам Кірдзеем. А так пазіцыйны наступ сталіцы працягваецца. Ну што, будзе галкіпера Ганялу выпускаць на паркет Бароўскі ці не? Ну, думаецца, што наўрад ці. Ірина 16 секунд до конца. Айда малайцы, БНТУ, Ірина піша. Да, канешне, у такой вось сітуацыі, калі 3-я і 12-я каманды гуляюць вось просто так у глыбіні душы, дзесьці нейтральны заўзятар, нейтральны глядач будзе свае сімпатыі накіроўваць да аутсайдеры. Гэта ж безумоўна. 50 секунд. Алексей Якубов гуляе назад на свайго галкіпера. Кірдзей запускае як мага далей туды за бакавую лінію. 279 гледачоў напрыканцы гульні. Ну што, сябры, як вам уражанні? Ужо не так шмат часу застаецца. Як вам уражанні ад гэтага матча? Ну, мне гэта відовішча па шчырасці вельмі спадабалася, хаця, ну, вот буду шчырым, што ну, не думаў, што сапраўды вось Дынама акажа такое супраціўленне. Не, ўсё ж такі галкіпер Ганяла вось за 31 секунду у складзе Дынама БНТУ з'яўляецца на паркеце. Гэта 11-й нумар. Гэта Донат Кавальчук. Ну што, 20 секунд. Рабцевич на 15-го номера, удар по воротах Доната Ковальчука. Вороты вольныя, трэба быць вельмі тут уважлівым. Страта мяча будзе карацца голам у пустыя вороты. Ковальчук, перавод. Трэба біць по воротах. Б'е по воротах і не трапляе, на вялікі жаль. Фёдор Шишкін. Усё, сябры, гэта перамога сталіцы з лікам 5-4, але я просто раблю апладысменты на адрас падначаленых Дмітрыя Бароўскага. Ну, яны сапраўдную феерыю сёння вось тут стварылі сапраўдны футзал паказалі, стварылі супрацьвагу вось гэтую сталіцы. Да, каманда Александра Чыбісава ўсё ж такі здабыла яшчэ 3 ачкі, іх становіцца ў скарбонцы айцішнікаў 43, аднак вось якімі намаганнямі яна гэта зрабіла. Ну і атрымліваецца, што у нас рашаючы мяч Олега Яроміна. Пасля вуглавога вось Артём Козел асіставаў Яроміну, вы памятаеце, адбылося гэта на 27-й хвіліне. Класная гульня, сябры, вялікі вам дзякуй за тое, што былі разом со мной, разом с командами у эфире YouTube-канала ПАМФ. Меня зовут Андрей Ильеня. Я яшчэ з вашай згоды Юры Сенчука паведамленне прачытаю. БНТУ гэта была выніковая гульня. Малайцы, Александр Цяліцкі, вялікі дзякуй вам, сябры, вялікі дзякуй. Алла Давідович, крышачку не хапіла, БНТУ малайцы. Все, буду я з вами развітвацца. Добрай вам суботы і пакуль.